Добрый день, меня зовут Галина Перун. Я на данный момент член Союза письменников Беларуси. У меня есть 7 книжек. Пишу я на русской мове, пишу на белорусской мове. Но неяк так здараецца, што роман у мяне для дарослых яны на русской мове, а вось для дзяцей я пишу толькі на беларускай мове. Я нарадзілася ў горадзе Заслаўе, і Заслаўе яно назаўсёды ў маім сэрцы. Я заўсёды, калі мы ехалі туды, і я ведала, што мы едзем у Заслаўе, я заўсёды ноч не спала, бо я хвалявалася. Хвалявалася, у мяне там уся радня. І так склаліся абставіны, што мая маці, яна, калі памёр бацька, яна пераехала да сваіх родных, да бацькоў у вёску Журоўку Бярэзінскага раёна у Мінскай вобласці. І ведаеце, вось з гэтага мусіць усё і пачалося. Бо, ведаеце, раней былі такія хутары. І наш дом, наша хата, яна стаяла на беразе возера. Вось толькі прадстаўце, якая там была прыгажосць. З аднаго боку лес, з двух бакоў возера, і з аднаго боку такая невялічкая сцяжыначка, якая вяла ў вёску. Сама вёска знаходзілася крышачку далей. І толькі прадстаўце, калі ты прачынаешся, глядзіш у акно, там хвалі на возеры, так? Калі выходзіш рана, утрам, ранкам, над возерам туман сцелецца. Гэта натхненне, яно, мусіць, прыйшло тады да мяне менавіта, калі мы пераехалі вось у той год. Раней у школу дзяцей аддавалі ў 7 гадоў. Як толькі я пайшла ў школу, калі мне было споўнілася 7 гадоў, мяне ўзялі ў школу, я добра гэта памятаю. І як толькі я навучылася чытаць і пісаць, я адразу пачала сачыняць вершы. І першы мой вершык быў пра мядзведзя. Я яго занесла настаўніцы, яна сказала: "Ой, як добра", усім яго паказвала настаўнікам, мне вельмі было прыемна. У нас у класе, ды і ў школе у нас было многа паэтаў. Бо дзеці, яны ўсе творчыя людзі, яны ўсе пішуць, толькі я была яшчэ і празаікам. Бо я, памімо таго, што я пісала вершы, я яшчэ пісала казкі, апавяданні. Ўжо ў 5 класе я напісала сваё першае такое вялікі першы твор. Гэта было пра марсіяніна, які прыляцеў да нас на зямлю і жыў у прафесара на дачы. Дарэчы, мяне у той час вельмі цікавіла неба, мяне цікавіў космас, прыгоды. І таму я пераварачвала ўсю бібліятэку, чытала, колькі трэба светавых единиц, каб даляцець да нейкай там галактыкі, ці ёсць там жывыя людзі. Мне гэта цікавіла, і я шмат пісала вось у той час, фантазіравала. Прычым мой самы першы вершык, ды і апошнія мае, не апошнія, а наступныя мае творы, яны былі ўсе складзены толькі на беларускай мове. Я была такім своеасаблівым, як вам сказаць, патрыотам свае радзімы. Бо вершы у мяне былі такія патрыятычныя, прысвячала іх роднай вёсцы, сваім настаўнікам, Беларусі ўвогуле. Ведаеце, мяне падтрымлівае не толькі муж, а падтрымлівае мая сям'я, мае сябры. Яны, напрыклад, тэлефануюць і говораць: "Ведаеш, там вось конкурс такі, можа, ты там пашлеш нешта сваё, мы там недзе ўбачылі на сайце". Яны тэлефануюць і мне аб гэтым гавораць. Яшчэ мая дачушка, якой 16 гадоў, яна ўжо, можа, гадоў 5, яна ездзіць таксама са мной па бібліятэках, яна сядзіць або здымае мяне на тэлефон, і яна так уважліва слухае. Я пра гэта ўведала, калі аднойчы я расказвала казку і неяк выпусціла аднаго з герояў і проста яго прапусціла і па-другому расказала казку. І потым, калі мы ехалі з ёй дамоў, яна мне кажа: "А ты по-другому расказала, по-іншаму расказала казку, там не было ваўка". Я говорю: "Слухай, а ты слухала мяне?" Я кожны раз тебе слухаю. І мне было так прыемна, што, прадстаўляеце, яна кожны раз ездзіць са мной, і яна кожны раз, можа, дзе адну і ту ж казку, яна як бы слухае, ёй цікава гэта. І я заўсёды, калі нешта напишу, гэта самыя мои першыя слухачы. Я сажу і нейкія там урыўкі зачытваю. Яны мяне папраўляюць і говораць: "Было б цікавей, калі б ты так напісала", або "Было б вось так, вось лепей". Яны мне даюць нейкія там парады. Самая першая моя кніга, яна больш дарагая мне. Гэта роман "Прости". Ён напісаны на рускай мове. Выйшаў ён у 2013 годзе, гэты роман. Хочу сказаць, што ў мяне было многа матэрыялу. Мяне заўсёды цікавілі жанчыны, якія пакідаюць сваё дзіця. І я вось заўсёды думала, як яны спяць.
як наогул ім жывецца. Як жывецца гэтым дзецям, калі вось праходзіць многа гадоў, і ці хочуць яны сустракацца з гэтай маці, ці хочуць яны нейкіх адносін. І я заўсёды шукала як бы нейкае апраўданне гэтым жанчынам. Думаю, можа у іх неяк не склалася жыццё. Можа на той момант яны так сябе адчувалі пакінутымі, што нейкі парыў быў. І можа яны жывуць з гэтай думкай і хочуць, каб іх прабачылі. І ў мяне была гатовая гісторыя. Насамрэч гэта была праўда пра адну жанчыну, якая нарадзіла 2 дзяўчат. І адну маленькую дзяўчынку яна проста пакінула ў роддоме. І вакол гэтага закруцілася гісторыя, і я вырашыла напісаць раман. Потым яшчэ недзе, калі мне было гадоў 16, я пазнаёмілася з адной дзяўчынай. Яна была са школы-інтэрната. І мы з ёй так пасябравалі, мы сябруем і цяпер. Яна ніколі не жыла ў сям'і. Толькі прадстаўце, маці яе пакінула ў роддоме, і яна вырасла там. Яна не ведае, што такое адносіны з маці, як можна пагаварыць, некаму даверыцца. Яна пачала прыязджаць да мяне у вёску, да маёй матулі. Ёй так спадабалася, яна ніколі не была ў вёсцы, ёй было цікава. Яна прасіла нават там нейкія градкі пасадзіць, або там ёй цікава было і куры, і гусі, і ўсё было цікава. Бо гэта яна рабіла ўпершыню, бо школа-інтэрнат у горадзе. І потым, я калі ўжо працавала, яна стала прыязджаць проста да мяне адна. Яна прыязджала да маіх бацькоў, і ведаеце, што яна мою маму стала называць мама. І цяпер яна прыязджае да мяне, мы сябруем, яна ўжо сама мнагадзетная маці, і таксама 3 дзяцей. Ведаеце, калі я пачынаю нешта, чарговы твор пісаць, так, мне многа думаць трэба. Нешта там памячаць, многа думаць, і натхненне я лаўлю, калі я знаходжуся адна. Не ў кватэры, абавязкова мне трэба некуды зайти. Звычайна гэта я дома, у вёсцы, я сяджу на лаўцы, гляжу на зоркі. Мяне зоркі заўсёды прывабліваюць, для мяне неба заўсёды цікавае, ці яно гразавое, ці гэта проста ночы зоркі там мільгацяць. Я заўсёды гляжу на неба, я так парой акунаюся ў гэта ўсё. Або бывае так, што я еду ў транспарце, або я сама вожу машыну, і таксама гэта навейвае мне нейкую тэму. Я еду, аб гэтым доўга вельмі думаю. Самае галоўнае, калі я пачынаю пісаць, мне трэба, каб нікога не было дома. Нікога не было дома. Звычайна гэта атрымліваецца або калі ўсе спяць, і мне ніхто не мешае. Ведаеце, беларускай мовы выбару асобага не было. Я вучылася ў сельскай школе, у нас беларускія былі падручнікі, у нас усе прадметы школьныя, яны выкладваліся на беларускай мове. І як бы я нават не думала, на якой мове пісаць. Яно само прыходзіла на беларускай мове. Хачу сказаць, што у нас была настаўніца, яна недзе з 4 класа да старшых класаў, яна у нас вяла беларускую мову. Яна была такая вельмі патрабавальная, і яна завяла у нас такое правіла. Яна прыносіла заўсёды, не помню, вось чамусьці Янку Маўра мы заўсёды чыталі, і ён нам вельмі падабаўся. Творы заўсёды чыталі, вось помню, Янкі Маўра або Быкова. Яна прыносіла нам на заняткі, або пасля заняткаў мы аставаліся, і мы чыталі гэта ўслых. Адзін чытае, усе астатнія слухаюць. Настаўніцу маю звалі Надзея Рыгоровна, і фамілія, прозвішча ў яе была такая, можа, дзіўная для вас, але для нас гэта было не дзіўна, Каўбаска. І гэту настаўніцу, я памятаю, можа, яна так і спадзвігла пісаць на беларускай мове. Я заўсёды была патрыотам, я нават такі выпадак прыпомню, што калі я паступала ў медыцынскае вучылішча, я не ведаю чаму, бо я яшчэ вучылася ў гімназіі ў горадзе Березіно. Там ужо падручнікі былі на рускай мове, ўсё. Я выбрала прадметы углубленае павучэнне беларускай мовы і гісторыі. І я ўжо магла прадметы здаваць, калі паступала ў медвучылішча, на рускай, конечно, мове, там прынималі ўсё на рускай мове. Не ведаю чаму, мне захацелася на беларускай мове здаваць. Я помню, у прыёмнай камісіі, калі я падрыхтавалася, і мяне вызвалі адказваць, і я выйшла і так на беларускай мове пачала адказваць. У іх такія былі вочы. Яны мяне так слухалі, толькі пераглядаліся, і ні аднаго пытання ў мяне не спыталі. Паставілі мне добрую адзнаку, і я пашла. А я яшчэ не ведала, што яны мне паставілі. Думаю, яны хоць зразумелі, што я ім гаварыла ці не, якую мне адзнаку паставіць. Для дзяцей пачала пісаць, мусіць, з таго моманту так саўпала, калі я пачала вучыцца ў універсітэце.
Так склалася, што я некалькі гадоў пісала курсавую работу, так, і дыпломная работа. І я пазнаёмілася з дэканам Ірына Анатольевна Камарова, яна ўсе гады мяне вяла. І менавіта вось яна мяне направіла, каб я пачала развіваць тэму любові да роднай мовы ў дзяцей. Вось. І я, падумаўшы, як жа мне што напісаць, я пачала думаць, як гэта мне зрабіць, каб вось дзеці пачалі любіць родную мову. І я напісала так казку, сваю першую казку, потым гульню драматызацыю паставіла на гэтую казку, зрабіла лялькі, так, і вось вельмі так падышла, вельмі сур'ёзна да гэтай тэмы. Але як да дзяцей, да маленькіх дзяцей данесці беларускае слово, каб яны запомнілі, так, каб ім было цікава. І я прыдумала вось гэтых лялек. Лялькі гэтыя незвычайныя. Гэта перчатачныя куклы, гэта такі тэатр бібабо. Калі лялька надзяваецца на руку, і яна размаўляе па-беларуску. Дарэчы, мае лялькі заўсёды размаўляюць толькі па-беларуску. Вось, кожная лялечка надзяваецца на руку, і яна размаўляе. Яшчэ я знайшла такія прадметы, ведаеце, маленькія, каб мае лялькі, яны вось трымаюць гэтыя прадметы, я паказваю дзецям. Гэта маленькі імбрычак, гэта філіжаначка, гэта маленькі такі абрусік, патэльня, рондаль. І калі дзеці пачытаюць казку, ну што там за рондаль, яны нават не ведаюць, што такое рондаль, што такое патэльня, для іх гэта вообще зусім незнаёмае слова. І вось тут мае героі, яны расказваюць, мы з дзецьмі прысаджваемся, і ён расказвае, што такое імбрык, і што такое патэльня, і што такое рондаль. І дзеці, яны папаўняюць свой словарны запас, слоўнікавы запас. Я б дала параду маладым аўтарам, каб яны заўсёды прыслухоўваліся да рэдактараў. Калі яны дасылаюць рукапіс, і калі рэдактары не заўсёды прымаюць яго, а вяртаюць назад, каб яны прыслухоўваліся, бо рэдактары гэта незвычайныя людзі. Яны ўжо толькі глянулі адным позіркам, і яны ўжо зразумелі, што тут трэба паправіць. Бо часам бывае так, што неяк скардзяцца, думаюць, падумаеш, я такое напісаў, а тут вось мне зрабілі заўвагу. Насамрэч, трэба, каб тэкст крышачку паляжаў, так? І потым звярнуцца да яго і ўсё-такі браць да ўліку тое, што табе зрабілі заўвагу. Вось. Ну і, канешне, я б сказала, каб маладыя аўтары, яны часцей удзельнічалі ў конкурсах. У нас у Беларусі вельмі шмат конкурсаў, дзе можна заняць якое-небудзь месца, каб тваё імя потым прагучала. Недзе надрукавацца можна. Так, у нас шмат часопісаў, куды можна паслаць і на рускай, і на беларускай мове. Вось. Ну і, канешне, да сябе трэба мець дысцыпліну. Вось. Гэта самае галоўнае. Калі ў цябе няма дысцыпліны, і ты сёння напісаў, заўтра не напісаў, потым прайшло паўгода, ты вярнуўся да гэтага, так, вось самадысцыпліна – гэта самае галоўнае. Ну, канешне, я сябе прадстаўляю, што вось праз 5-10 год я буду свабодным чалавекам, я буду на пенсіі, мне будзе шмат часу, я буду займацца толькі тым, што я буду пісаць одну палову дня, другую палову дня я буду сядзець са сваімі ўнукамі і чытаць ім тое, што я напісала. Канешне, моя мара напісаць, каб Бог даў мне яшчэ, напісаць усё тое, што ў мяне ёсць у думках, бо ў мяне шмат матэрыялу, я нашу гэта ўсё з сабой. Вось, і мне вельмі хочацца, каб гэта было на бумазе, каб, канешне, мае кнігі выдавалі, бо якому ж аўтару не хочацца, каб яго кнігі выдавалі, каб яны мелі павагу чытача, каб чытач прыходзіў у бібліятэку і казаў, ці ёсць у вас Галіна Пярун, што яе новае выйшла. Гэта, ведаеце, гэта вось так радасна, калі чытачы цябе чытаюць. Вось, пісаць так, каб цябе чыталі. Вось, самае галоўнае. Каб цябе чыталі, каб цябе любілі, каб хацелі прыходзіць да цябе на сустрэчы, каб ты нёс нейкае такое вось слова і вызываў цікаўнасць чытача.